і Сина, і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, эта святая имша складається во урочистость святих апостолів Петра і Павла. Як я вже сказав, сьогодні так сталося, що сьогоднішня имша нема недільної, недільна имша буде тільки завтра. А сьогодні ми з урочистості, тому що це урочистость обов'язкова. Podczas intencji tej świętej mszy молимся за померлых Ewelinu, Piotra, Konstancję, Piotra Kaloszycz, Jadwigу, Józefa Burdukiewicz, ich померлых z tych семьев, tak samo Wiktora Garanowicza, 2 года, niechaj miłosierny Bóg пробачить йому земные провины и прийме в своє володарство. А на початку этой святой мши перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли изложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному. И вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, на Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Молимся. Всемогутный, вечный Боже, Ты одарил нас великою и святою радостью во урочистость апостолов Петра и Павла. Да поможи Твоему костелу верно заховывать науку святых мужов, от яких ён отримав дар веры, раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и володарить
у едности Духа Святого, Бог раз усе веки вечные. Читание з книги Дзеяў апостолаў. У тыя дні король Ірад пачаў пераследаваць некаторых людзей з касцёла. Забіў Якуба, брата Яна, мячом. А калі ўбачыў, што гэта спадабалася юдэям, схапіў таксама і Пятра. А былі дні праснакоў. І, затрымаўшы яго, пасадзіў у цямніцу і загадаў 4 жаўнерам вартаваць яго, маючы намер пасля Пасхі выдаць яго народу. Так Пятра вартавалі ў цямніцы, а касцёл рупліва маліўся за яго да Бога. У тую ноч, калі Ірад хацеў выдаць яго, той схапіў паміж 2 жаўнерамі скаваны падвойны ланцугамі, і ахоўнікі каля брамы вартавалі цямніцу. І вось анёл Пана з'явіўся перад ім, і святло зазяла ў цямніцы. Штурхнуўшы Пятра ў бок, разбудзіў яго і сказаў: «Устань хутчэй». І ланцугі апалі з рук ягоных. І сказаў яму анёл: «Падперажыся і завяжы свае сандалі». І зрабіў так. Пасля кажа яму: «Адзень плашч свой і ідзі за мною». Калі выйшаў, пайшоў следам за ім, не ведаючы, ці праўдзівае тое, што робіць анёл. Думаў жа, што гэта з'ява. Мінуўшы першую і другую варту, яны падышлі да жалезнай брамы, што вяла ў горад, якая сама адчынілася перад імі. Выйшаўшы, яны прайшлі адну вуліцу, і раптам анёл пакінуў яго. Тады Пётр, апамятаўшы, сказаў: «Цяпер сапраўды ведаю, што Пан паслаў анёла свайго і ўратаваў мяне ад рукі Ірада і ад усяго, што чакаў народ юдэйскі». Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Ад усіх пагрозаў Пан вызваліў мяне. Ад усіх пагрозаў Пан вызваліў мяне. Благаслаўляць буду Пана ва ўсе часы, хвала Яго заўсёды на маіх вуснах. Панам будзе ганарыцца душа моя, няхай чуюць гэта пакорныя і няхай весяляцца. Ад усіх пагрозаў Пан вызваліў мяне. Узвялічвай Пана са мною, будзем узвышаць імя Яго разам. Я шукаў Пана, і Ён пачуў мяне, і ад усіх пагрозаў вызваліў мяне. Ад усіх пагрозаў Пан вызваліў мяне. Гляньце на Яго і прасвятліцеся, і твары вашыя не спазнаюць сораму. Вось няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў, і ўратаваў яго ад усіх ягоных бедаў. Ад усіх пагрозаў Пан вызваліў мяне. Анёл Пана берагае тых, хто яго баіцца, і вызваляе іх. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан, шчаслівы чалавек, які на яго спадзяецца. Ад усіх пагрозаў Пан вызваліў мяне. Читание другого послания святого апостола Павла до Тимофея.
умілаваныя. Я ўжо праліваюся, як ахвяра, і настаў час майго адыходу. У добрай барацьбе я змагаўся, бег скончыў, веру захаваў. Нарэшце рыхтуецца мне вянок справядлівасці, які дасць мне Пан, справядлівы суддзя. І не толькі мне, але ўсім, хто палюбіў яго аб'яўленне. Пан з'явіўся мне і ўмацаваў мяне, каб праз мяне здзейнілася прапаведванне і каб пачулі ўсе язычнікі, і каб пазбег я і львінай пашчы. Уратуе мяне Пан ад кожнай ліхой справы і захавае мяне для свайго нябеснага валадарства. Яму слава на векі вякоў. Амен. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Алелуя, алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя, алелуя. Ты скала, і на гэтай скале я пабудую касцёл мой, і брамы пякельныя не перамогуць яго. Алелуя, алелуя, алелуя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У тыя дні прыйшоў Езус у межы Цезарыі Філіпава і пытаўся вучняў сваіх, кажучы: кім людзі лічаць Сына Чалавечага? Яны ж сказалі: адны Янам Хрысціцелем, другія ж Іллёю, а іншыя Яраміяй ці адным з прарокаў. Ён жа кажа ім: а вы кім лічыце мяне? Сымон Пётр адказаў: ты Христос, Сын Бога Жывога. Тады Езус сказаў яму ў адказ: шчаслівы ты, Сымоне, сын Йонавы. Бо не цела і кроў адкрылі табе гэта, але Айцец мой, які ў нябёсах. І я кажу табе, што ты, Пётр, скала, і на гэтай скале я пабудую касцёл мой, і брамы пякельныя не перамогуць яго. І дам табе ключы валадарства нябеснага. І што звяжаш на зямлі, тое будзе звязана ў небе. І што развяжаш на зямлі, тое будзе развязана ў небе. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Сядьте, ласка, дорогие браты и сестры. Сегодня для нас, для нашего, и кажуть, региона, наших парафий Петра и Павла и Святого Казимира день особливо важный был. У нас у Свержені была урочистая святых апостолов Петра и Павла, титул костела. Свержень – это довольно цікавый костел у истории нашей веры, можем так сказать, формование нашей веры. И не только формование нашей веры, а нашего культу, католицкого культу, латинского обраду, или римско-католицкого, можем так сказать. Гэты костел заўсёды дзейнічаў, хоць я тут прочитал, что недолгий час, у 19 стагоддзі до 1901 года был зачынены, праз 20 гадоў таксама не дазволілі там католикам молиться. Але после 1901 года был заўсёды чынны, и чынны был до конца войны, потом и зноў зачынены, зруйнаваны. Першы был адчынены тут, але сёння мы маем и ў Столбцах касцёл, мы маем і ў Свержні касцёл, мы маем шмат касцёлаў. Сёння быў я таксама у Цеснавой пасля обеда, быў у Хатаве, там новы пробаршч ёсць, поэтому там прыходзілася троху і казанне гаварыць, і гэта так, ну уже так, мне за сёння 5-е казанне будзе, поэтому так, можу уже моцна гаварыць не магу, а яшчэ заўтра 5. Так трошечки будзе, троху ёсць такой троху той працы есть, но уже не хвалюся, але ну есть так, як ёсць. На хвалу Божую, знаете, я разважаў вельмі шмат над сённяшнім святам, і асабліва над святам, вось, што значыць збудую касцёл на табе, і брамы пякельныя не перамогуць яго.
Што значыць касцёл увогуле, у якім сэнсе Езус сказаў, што я збудую касцёл? Ці ж бы ён хацеў збудаваць структуру касцельную, структуру, гэта іерархію, там, папа, біскупы, там, это, князы, там, это... Не, пан Езус гэтага не знаў. І пра які касцёл? Езус гаворыць, што яго брамы пекельныя не перамогуць, што пекла не мае подступа да гэтага касцёла. Але гэты касцёл яго цела, містычнага цела Езуса Хрыста. Гэта касцёл пазнання Езуса Хрыста, Божай міласэрнасці касцёл. Вось да гэтага касцёла схіляе на працягу 20-го стагоддзя вобраз Езуса Хрыста, Езу міласэрнага. У тых аб'яўленнях святой сястры Фаўстыні Кавальскай Езус схіляе, каб людзі зразумелі, да чаго Езус, да якога касцёла Езус заклікае кожнага з нас. Мы не скажам, што мы належым да касцёла. Як можаш належыць да касцёла, калі часамі чалавек не моліцца? Касцёл гэта яднанне, касцёл гэта цэласнасць нейкая, цэласнасць самого чалавека ў першую чаргу. Як я малюся, значыць, я належу да касцёла, належу да Езуса Хрыста, да яго містычнага цела. Я прымаю на свяцейшы сакрамент, значыць, я тоже належу да гэтага ўсяго. Але калі я адыходжу, я не з'яўляюся пабірацелем Божай міласэрнасці, атрымацелем Божай міласэрнасці. Бо я ўцякаю ад Божай міласэрнасці, як сын марнатраўны ўцякаў ад айца, а потом бачыць, што нешта не тое. Як ён зачаў думаць, зачаў успамінаць, зачаў маліцца, можам так сказаць, і Бог адкрывае яму браму, па якой адкрывае яму дарогу, па якой ён павінен вярнуцца да айца міласэрнасці. Таксама і Христос праз касцёл адкрывае кожнаму з нас дарогу да Божай міласэрнасці. Як мы можам вярнуцца? І калі мы прыходзім нават да гэтага будынка, да храма, мы называем, да месца нашых спатканняў, па-рознаму можа чалавек это называць, мы адкрываем у гэтым месцы для сябе вось бы тыя дзверы, якія вядуць нас да крыніцы Божай міласэрнасці. Будзе піце ваду, як Христос гаворыць, як псальм нас павучае, што пацячэ жывая вада. Пацячэ жывая, прыйдзіце да мяне, кажа Езус. Прыйдзіце і піце, пацячэ жывая вада. Мы адкрываем і ідзем да гэтай крыніцы, каб піць эту Божую міласэрнасць, каб была у нас жывая вада, у нас. То есть мы пазнаем праз малітву Бога, мы з Богом яднаемся ў малітве. Это основа, дарагія браты і сёстры. Другая основа для нас гэта святое Пісанне. То есть мы ўсё ж таки павінны ведаць пра Бога, кім Бог ёсць для нас. І кім вогуле Езус Христос сёння пытаецца, за каго людзі мяне лічаць? За каго? Чи ж би Єсус не знав, за кого людзі яго лічаць? Але ён чакаў адказу апосталаў, бо яны перададуць не толькі думку людзей, але выкажуць сваю думку. За каго вы мяне лічыце? За каго? Як вы мяне? Што вы думаеце пра мяне? А адкуль апосталы могуць знаць? Яны слухалі людзей, яны зналі. Гэта першае, але таксама гэтыя людзі зналі святое Пісанне, зналі святыя кнігі. Яны адкрывалі для сябе Бога, поэтому гавораць за Ілью прарока, за Єремію, ведалі прарокаў. За Яна Хрысціцеля, гэта ўжо пераступілі парог ад старога до новага запавета. І Пётр, ты Христос, сын Бога жывога, благословлены. Табе гэта адкрыл, не ты сам адкрыў, не твоё цела, з вышыні табе гэта адкрылі. Выдаецца, вельмі проста можна пахваліць, але Езус Христос знаў думку святого Петра, знаў яму, хто яму гэта адкрыў. Знаў, ён не быў выскачкай у гэтым. Не то, што вот я хочу прагнуцца перад Езусам і яго пахваліць, што ён Бог. Часамі, знаете, у нас бывае, чыноўнікі есть, так любяць прагнуцца перад все от вас, вы всемогущий, вы вседержитель. Ну, это уже подхалимство называется абсолютное. Але тут Езус знаў, што ён атрымаў
Все, што ён атрымаў ад Бога, вось гэтае пазнанне яго атрымаў ад Бога, і поэтому пахваліў. Не цела адкрыла, але з вышыні ты атрымаў гэтае пазнанне. То есть Иисус ведаў. Поэтому, дорогие браты и сестры, мы павінны зразумець, што касцёл – гэта крыніца міласэрнасці Божай. І ідучы да гэтай крыніцы, мы атрымоўваем збаўленне. Хто спажывае маё цела і п'е маю кроў, мае жыццё вечнае. Вось касцёл. Касцёл – гэта містыка. Гэта таямніца, гэта духовасць. Гэта не нейкая структура. Это мистика духовная. Ну, нехай что думают, то думают. Тут люди с часом создали структуры, конечно, это люди кажут, что коли кто подумает дрэнна про эту структуру, будет нечто нецікавое с этим человеком. Дорогие браты и сестры, можем думать и не думать про структуры разные, але коли это все помогает дойти до мистики, калі гэта дапамагае дайсці да крыніцы Божай міласэрнасці, да крыніцы, якім ёсць найсвяцейшы сакрамент, нехай сабе будзе. Яны кажуць, я прыйшоў у касцёл для Хрыста, не для структуры, для Хрыста. І калі я стану на судзе Божым, кожны з нас стане перад Христом. Не стане там перад біскупамі, ці кардыналамі, ці папам рымскім, ці яшчэ кім-небудзь. Але перад Христом в першую чергу стане паважаныя. Поэтому мы павінны зразумець вось гэта. Так, структура памагае дайсці да містычнага цела. Памагае, не аснова, не перашкода, а дапамога. І калі мы прыходзім у касцёл, ведаючы, што гэта толькі дапамога, каб дайсці да Езуса, мы разумеем добра сэнс касцёла. Часамі чалавек думае, о, ксёндз не так глянуў, о, ксёндз не гэтак сказаў, о, ксёндз не гэта, о, ксёндз фыркнуў, мыркнуў, улыбнуўся не так, засмяяўся, о, ўжо ўсё, не пайду да касцёла. Дорогие браты и сестры, до касцёла мы идем для Иисуса Христа. Я вас вельмі прашу, вы павінны гэта зразумець. І не гледзячы на гэта, ці што гэта навокал нас людзі, і мы паглынаем Божую міласэрнасць, мы насычаемся, і потом мы выдаем гэта. То есть, паважаныя, ніхто нам нічога не абавязаны, ніхто абсалютна. Мы, калі не чуемся, што мы абавязаны даць гэтаму свету Христа. Христос што сказаў нам? Прасіце гаспадара жніва, каб даў, паслаў работнікаў на сваё жніво. Ну, смешнае такое. Прасіце гаспадара. Хай гаспадар сам і клапоціцца пра сваё жніво. Чо я буду клапаціцца? Я буду хадзіць, кленчыць. Ты пашлі на сваё жніво. Тваё жніво ты думай пра яго. А не я павінен думаць. А ніхто там не павінен. Але Христос гаворыць гэта ў такім сэнсе, што мы зыходзім з сябе. То есть мы павінны самі, атрымаўшы Божую ласку, даць гэтую Божую ласку і не чакаць, што прыйдзе хтосьці нам дапаможа даць Божую ласку. Мы працуем. Дзеля гэтага мы належым да касцёла. Дзеля гэтага мы пахрышчаны ў імя Отца і Сына і Духа Святога, паважаныя. Дзеля гэтага ўсё ідзе. Дзеля гэтага робіцца ўсё. Дзеля гэтага мы паглынаем, пазнаём, каб выдаваць. Мы пазнаём ад Бога, каб выдаваць чалавеку. І в гэтым заключаецца любоў да Бога. Пазнаваць Бога і выдаваць да чалавеку. Это любоў да чалавека. Пазнаваць ад Бога любоў і даваць чалавеку любоў. Наш хрысціянскі абавязак. Другога нам не дано, на жаль. Гэта ёсць касцёл, гэта ёсць сэнс усяго нашага чалавечага жыцця. І часамі думаеш, чаму так, не так. Усё ў волі Божай. Што мы можам зрабіць? Мы выдаем сябе, што можам. Зразумелі нас, не зразумелі. Нехай Дух Святы будзе паміж намі, нехай асвячае нашыя адносіны, нехай хтосьці зразумее ўсё гэта. Чаго мы павінны часамі думаць, клапаціцца? Мы не можам, мы не богі, мы не ўсе магутныя. Это ў сем'ях часамі, напрыклад, адзін з сужонкаў думае, што як ён не скажа, як ён не зробіць, ён мусіць усім дагледзець, усё дапільнаваць, усё зрабіць, усё гэта самае прыпільнаваць, абзваніць з раніцы ўсіх, пракантраліраваць усіх, бо без яго нічога не станецца. А Бог куды? А Бог на што?
То есть, а потом кричить гэты чалавек, што ай-яй-яй, як я заклапочаны, нервы не вытрымваюць, это не вытрымаюць, это не вытрымаюць. Бо чалавек хоча быць Богом, попросту. Хоча быць Богом, і поэтому разваляецца сем'і, поэтому ўсё навокал, бо чалавек начинае умешвацца ва ўсё, што яму не трэба, што яму не патрэбна. І здарма Христос сказаў такія цікавыя словы: клапаціцеся найперш пра валадарства нябеснае, а ўсё остальное будзе вам дададзена. Найперш пра валадар. Пакуль мы гэтыя словы не зразумеем, толку з усяго тое, што мы робім. Трэба зразумець вось гэтыя словы. Клапаціцеся найперш пра валадарства нябеснае. Усё остальное будзе вам дададзена. І, дарагія браты і сёстры, конечно, вось гэта такая ідэя, троху, можа, натхнёная ці не натхнёная, але там вам сёння хацеў так трошачкі расказаць, як заўсёды з нашай гісторыі, з гісторыі веры, нашай самой любимой земли Столпецкой, понимаете, мы трошечки открываем все таямницы наши, те, что было, собираем их потроху, наши таямницы, видим, Мадонна, як я называл, Мадонна Налибокская, наша самая пригожий образ Матки Божией, якую выкопали, якая вышла з забыцця, якая вышла з того костёла з Налибокаў і сёння пануе валадарыць над нами, валадарыць на наших землях і зноў благословляе наши земли. Поглядите, вось это прыгажосці з прыгажосці, кажуць, што ёсць, што можа быць, і мы дзякуем Богу, што Бог натхніў, і мы знайшлі сродкі, каб усё аднавіць гэта, а іначай не магло быць. Вось, і яшчэ з небыцця выходзіць яшчэ адзін скарб. Мы уже так достали из небыцця нашего Фабияна, але Фабиян же приехал сюда не один, понимаете. Фабиян привез с собой образ в 1628 году, привез образ Матки Божией Ружанцовой. И он вырашил, что без Матки Божией Ружанцовой он никуда не едет, ни на якое место працы. Коли я глядел, где працавал Фабиян, он всюду возил образ, то есть не той самый. Там было место, где замаўлялі, копировали образ, який был привезен из Рима, копия. И он там домовлялся с теми иезуитами, мастаками, які ему малявали образы. И куда он не ехал, он заўсёды вез с собою образ Матки Божией Ружанцовой. И мы были так само не выключение столбцы. И он сюды так само привез гэты образ Матки Божией Ружанцовой. І дзякуем Богу всемагутнаму за вялікую ласку, што гэты абраз не ў нас, напэўна, але ён не ў нас, але ператрываў усе гэтыя, усё тое, што сталася з нашым касцёлам. Што до 1915 года ён быў у нашым касцёле, а калі адбыўся пажар, видите, благословленый пажар, Бог нічога так дарэмна не адбываецца ў Бога. І ён тады перакачаваў у церкву православную, у Святой Ганны, і знаходзіцца сёння там. А што было б, каб ён астаўся? Ён бы быў, і знішчылі касцёл, і разам са ўсім, што было ў касцёле, на трактар быў бы згружаны, і завезены быў кацельню быў, і хто знае, чи не сплонуў. Так, той абраз Маткі Божай суцяшэння адна жанчына сцягнула з трактара, як кажуць, як везлі, паліць усе рэчы касцёльныя. Там яшчэ пару абразоў дзесьці ёсць у столбцаў, якія сцягнуліся. Але той наш абраз, бачым, уратаваўся. Уратаваўся Маткі Божай, тую Матку Божаю, якую прывёз Фабиян, каб вучыць нас маліцца, бо ён не адзін, як я ўжо сказаў, прыехаў з Маткай Божай. І гэта вось гэты абраз, гэта копія, абсалютная копія нават таго, што ў столбцах. Мы там перафотаграфавалі ўсё, што маглі. І як пальцы, як ручкі, як ножкі, як ўсё, але тоже гэта копія з той копіі, якую малявалі там яшчэ ў тыя часы Фабіяну. Мы стараліся зрабіць, гэта, напэўна, выйшла вельмі прыгожая, але гэты абраз зноў з намі, Маткі Божай Ружанцовай. Яна зноў нас будзе вучыць далей маліцца і ісці, як мы спяваем у песні, шлях збаўлення пакажы. Ружанец – гэта шлях збаўлення, які паказвалі Матка Божа і святы Фабіян для нас.
для стаўпечыны, для стоўцаў. І мы маем сёння такі вялікі скарб святого Фабіяна, і такі вялізны скарб, які мы зноў знайшлі. Гэта абраз Маткі Божай, які заўтра будзе асвечаны падчас імшы на 11:00, і перад якім будзем выпрошваць мы свае стаўпецкія ласкі. Бо гэта, як падаюць усе хронікі, гаворыць, абраз, які быў вельмі шанаваны католікамі, не толькі былі ўсе адразу католікі, потом появіліся праваслаўныя, где-то 200 год назад, тут яны шанавалі, хадзілі гэты абраз, як мы чытаем, што ушаноўвалі, але яны не ведалі, насколькі гэта. А католікі заўсёды дбалі і шанавалі, дарагія браты і сёстры, абраз. Я чытаў у сведчаннях з 1927 года, яшчэ людзі, якія помнілі той касцёл перад тым, як забралі яго, як сведчылі, што пра ушанаванне гэтага абраза, пра ушанаванне святога Фабіяна, пра тыя вялікія малітвы, гаварылі пра Фабіяна. Мы будзем хадзіць шанаваць, нават калі не застанецца і камня на камні ад касцёла, мы будзем на гэта месца прыходзіць і шанаваць айца Фабіяна, святого Фабіяна. Так яны гаварылі. Прасіць і маліць яго патрэбных ласк. Нездарма цудатворца быў названы стаўпецкі Фабіян. Поэтому бачым, і сколькі сёння Бог нам, нашаму гарадку, адкрывае дарог да збаўлення. Толькі, як кажуць, шукайце найперш валадарства, усё астальное будзе нам дададзена. І вось гэтага мы павінны пра гэта дбаць. Поэтому нехай Бог усемагутны, я вельмі дзякую ўсім, хто прычыніўся, каб гэты абраз, я буду заўтра гаварыць, як што больш яшчэ, але хто прычыніўся, я малюся кожны дзень. Я так з задавальненнем, даже спавядаючы з задавальненнем, гляджу на гэты абраз. Гэты абраз будзе знаходзіцца пака ў нас у касцёле, вось тут, каля гэтага крыжа, тут будзе, таксама мы перанясём сюда труну Фабіяна, вось будзе тут такі уголок, а там, як запланавана, мы зробім спавядніцу. І гэта вось будзе такое месца нашай уцечкі, дзе нарэшце той абраз, які прывёз айцец Фабіян. Можа, мы калі-небудзь атрымаем той абраз, не атрымаем, у нас ёсць точная копія гэтага абраза. Будуць яны разам і будуць выпрошваць нам патрэбныя ласкі. Ну, конечно, я понимаю, хто з налібокаў будзе тут звяртаць больш увагу. Ну, што зробіш, это ж налібокі, да. Вось, і нехай Пан Бог нас благословляе, заўсёды сцеражэ. Амен. Вызнаем нашу веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварителя неба і зямлі, всяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень воскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. З радасцю святкуючы ўрачыстасць святых апосталаў Петра і Паўла, ўзнясём да Бога нашыя просьбы за касцёл і свет.
Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб ніякія зямныя выгады не змаглі іх адвесці ад веры, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святого Айца, каб ён непахісна бараніў веру і запальваў у людскіх сэрцах любоў да Хрыста, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за біскупаў і прэзбітараў, каб яны з адданасцю апосталаў абвяшчалі свету Христовае збаўленне, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за місіянераў, каб заступніцтва святых апосталаў умацоўвала іх у прапаведванні Божага Слова, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх вызнаўцаў Хрыста, каб яны, узрастаючы ў любові да Бога, імкнуліся да поўнай еднасці ў праўдзе, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Няхай Христос Пана дарыць радасцю жыцця вечнага Евеліну, Петра, Канстанцію, Петра Калошыч, Ядвігу, Йозафа Бурдукевича, памерлых з гэтых сем'яў, Віктора Гарановича. Нехай милосердный Бог прабачыць яму зямныя правіны, прыме ў небеснае валадарство, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Святло Духа Святого, моц Духа Святого, сила Духа Святого для тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў. Дух Святы, прыйдзі, асвяці іх, прашу Цябе. Духу Святы, прыйдзі. Матка Найсвяцейша Ружанцова, якая была валадаркай гэтых зямей, дзе адбываецца сёння ваенныя дзеянні. Прашу Цябе таксама дапамажы, заступіся за гэтых людзей і натхні, каб знайшлі шлях для супакою. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Малюся за ўсіх несправядліва асуджаных святароў асаблівым чынам і ў нашай краіне, і ў іншых краінах. Дарагія браты і сёстры, шмат святароў несправядліва асуджаных падложнымі рознымі ілжывымі падачамі, такімі лжывымі фактамі. Нехай Христос Пан дасць ім сілы моц вытрываць несправядлівасць. Это было заўсёды, это будзе заўсёды. Д'ябал не дрэмля, д'ябал не спіць, ён заўсёды б'е наймацнейшых. Поэтому просім Бога Всемагутнага за гэтых людзей, а і таксама на вяртанне, і таксама, каб адумаліся тыя людзі, якія сеюць несправядлівасць, непаразуменне. Цябе просім. Выслухай нас, І Пане. за ўсіх нашых ахвярадаўцаў, просячы для іх збаўлення, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, прымі нашыя малітвы, учыні, каб праз заступніцтва святых Петра і Паўла Твой касцёл узрастаў праўдзівай веры праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Сідайце. О, серце Бога, звавчай гости білой, світ з вірою в серці, і в Тобі співає, поти покути, за усіх терпіла, щиро ми Тебе вславляємо. О, Найсвятіша, спалці кров святая, дар животворний, що нам з неба даний, ласки криниця, що грехи зливає, поїть нам тяжкі рани. О, добрий Єзу, Божую дай ману, не погорчай Ти вірними своїми, зносим подяку, нині перестана, праз анёлами святыми. Молитесь, браты и сестры, об мою и вашу ахвяру приняв Бог Отец Всемогутным. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому.
Просим Тебе, Пане, нехай заступництво святых апостолов супроводжая наши дары, які мы Тебе приносим, и да поможа нам побожно удельничать у гэтай ахвяры праз Христа, Пана нашага. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Возносим их до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Он благодать и справедливо. А правди годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа. Ты дазваляеш нам з радасцю аддаваць пашану святым апостолам Петру і Павлу. Петр першым вызнаў веру ў Хрыста і сыноў Ізраіля, якія навярнуліся, заснаваў першы касцёл. Павел атрымаў ласку яснага разумення праўдаў веры і стаў настаўнікам паганскіх народаў. Яны, хоць і розным чынам, сабралі ў адну сям'ю вызнаўцаў Хрыста і злучаныя ў нябеснай хвале разам прымаюць пашану на зямлі. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючым. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вершинах, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Jesуса Христа дзейснаю моцаю Духа Святого Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана, Jesуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это вялікая таямніца веры. Вешаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсці, чакаючы ад другого прыцця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласцівлены.
Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинит с нас вечным даром для Тебе, каб мы смогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперв Найсвятейшей Панной Богородицей Марии, со святым Йозефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михаилом, Рафалом и Габриэлем, святым Петром и Павлом, святым Казимиром и благословленным Отцом нашим Фабияном и всеми святыми, про заступництво яких мы сподяемся на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай это як вяра нашего поєднання принесе всему свету, супокой и избавление, будь ласкавым отцовать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на земли, со слугой Твоим папам нашим Францишком, бискупом нашим Юзефом, с усими бискупами, усим духовенством и усим народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семье, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Ойче, ласкаво з'єднай с собою всех рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер и усих, кто в ласце Твоей дошел с этого свету, милостиво прими в володарство Твое, где и мы сподеемся быть к образом зими завсюди радоваться Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашего, праз якого дорваешь свет усялякими добротами. Праз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Памятаючи избавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся оказать. Отче наш, который есть у небе, святилися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, звал нас от усякого злого, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы до всяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, пристя збавцы нашего, Иисуса Христа. О Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважая на грехи наши, на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою и с Духом Твоим. Супокой с тобою. Это поєднання тіла і крові по нашей Иисуса Христа, нехай допоможе нам приймаючи мир досягнути життя вічного. Ангел Божий, який береш на себе грехи світу, смилуйся над нами. Ангел Божий, який береш на себе грехи світу,
Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб ти увійшов до мене, але скажи тільки словом, і буде здоров'я душа моя. Петр сказав Єсусу, ти Христос, Син Бога живого. Єсус сказав йому, ти Петр, скала, і на этой скалі я побудую костел мой. Добрий пан, каштуйте і глядите, який добрий пан. Благословлять буду Пана во всі часи, хвала яка завсюди на моїх вуснах. Паном будет гонориться
Добрый Боже, умацаванный найсвятейшим сакраментом, покорно Тебе просим, учини, каб мы, як першие христиане, завсёды удзельнічалі ў ламанні хлеба і захоўваючы вернасць навуцы апостолаў, былі адным сэрцам і адной душою праз Христа Пана нашага. Пан з вами И с Духом Твоим. схилите головы на благословление. Нехай благословить вас Бог усемогутный, який побудовав костел на вере святого Петра, и праз яго умацавав вашую веру. Милосердный Бог, дякуючи науці святого Павла, привел поганські народи до святла віри. Нехай приклад апостола вас натхняє, каб ви були одними, отданными свідками Євангелія. Святий апостол Петр і Павел праз мучеництва отримали вінок вечной славы. Нехай улада святого Петра и слово святого Павла да помогут нам прийти до небесной айчины. Благословление всемогутного Бога, Отца и Сына и Духа Святого, нехай сидя на вас и застанется назавсёды. Идите в спокое Христа. Дякуем Богу. Святые Архангеле Михале, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пастор злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душов снують по світі. Амінь. Фамильяне, наш чудотворца, стал вершиной оборонца, нам шествования покажи, край наш от лиха бережи. Фамильяне, наш чудотворца, стал вершиной оборонца, нам шествования покажи, край наш от лиха бережи. Фамильяне, наш чудотворца, стал вершиной оборонца, нам шествования покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, якія побожним євангельським життям і отданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоего святого, обвящаючи Слово Твое і уділяючи святые сакраменти. А дари ласка і хвали алтара слугу Твоего Отца Фабіяна, заступника Стаупецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Амінь.